Добрый вечер. Што сёння робім? Сёння гуляем у Styx Shards of Darkness. Нагадваю па гісторыі. Мае каты нешта зусім з глузду едуць. Чым займаемся? Мы займаемся тым, што спрабуем выратаваць усіх гоблінаў. Калі канкрэтна больш сабе выратаваць. Але ж хацелася б сябе таксама. Калі пашам... Так, зараз. Па новай сфармулюем. Мы спрабуем выратаваць у першую чаргу сябе. Стыкс у нас даволі эгоістычная, але праблема навісла над усімі гоблінамі. Гобліны ў большасці сваёй бездумная хваля, яны называюцца проста зялёнай чумой. Адзін з іх, хто разумны і асазнае сябе збольшага, гэта сам Стыкс. Бо звычайна яны проста нават размаўляць не могуць, а тут мы маем, скажам так, цэнтр усёй гэтай цывілізацыі. Вітаю, Аргана. Мы зараз знаходзімся ў санктуарыі, самым бяспечным месцы цёмных эльфаў, і мы падглядзелі, як сабралі найлепшых усіх паслоў з усіх краін вядомых, сабралі тут і прапанавалі, наступная прапанова. Яны даюць скіпетры спецыяльныя і крышталі, якім можна кантраляваць гоблінаў. Узамен яны пытаюць, каб... Ды што ж вы, каты, што вы робіце? Добра. Узамен яны прапануюць наступнае. Цёмныя эльфы прапануюць усім каралеўствам. Мы даем вам сродак, каб кантраляваць дворфаў, хацеў сказаць, гоблінаў. А вы ўзамен нам прыводзіце гэты гоблінам. Усіх гоблінаў, якіх вы зловіце, вядзіце да нас. Вось такое яны прапануюць. Як бы яны будуць плаціць за гэта, то бок яны літаральна у шматлікіх каралевствах гэтая праблема, зялёная хваля, гэтая зялёная чума, бясконцая хваля гоблінаў, якая прыходзіць і знішчае гарады. Яны, вядома, што яны пагадзіліся, а нам гэта не вельмі падабаецца, нам даволі камфортна, калі нас прыкрывае цэлая гіганцкая армія. Так, ці можна лічыць Стыкса шматдзетным бацькам? У некаторым сэнсе, калі бацькі паўсюль. Так, уся ўлада каточкам. Я згодны, яны тут увогуле зараз разыграліся нешта і носяцца, як шалёныя. Арыгінальна, спачатку, мы прыйшлі сюды за тым, каб пакрыўдзіць... О, вітаю, гэта наша... А не, гэта не наша сяброўка, не, наша сяброўка уже збегла, это просто ахоўніца нейкая. Мы прыйшлі сюды і за тым, каб праследаваць за чалавекам, які... за цёмным эльфам, якога ненавідзяць самі цёмныя эльфы. І мы спрабавалі яму дасадзіць неяк. Але атрымалася так, што... Толькі дзякуючы яму мы і даведаліся пра вось гэтую сітуацыю з гоблінамі, і зараз нам трэба яго знайсці. Цёмныя эльфы зараз шукаюць яго па ўсёй мясцовасці, нам трэба знайсці яго раней, чым яны, і паспытаць яго, што за халера з гэтым кварцам і чаму ён кантралюе гоблінаў. Бо ад гэтага ўсяго нам трэба пазбавіцца. Так. Хутчэй за ўсё, паўсюль трывогу ўжо. Калі цёмныя эльфы яго не любяць, ён не такі благі хлопец. Ён не зусім нам сябар таксама. Я нагадаю, гэта ён нас увогуле падставіў на тое, каб нас не злавілі. Вітаю. Вітаю ў суполцы. Так, добра. Варыянты. Варыянты. Куды ён за яго? Гулка, зараз давайте праверым. Я не ўпэўнены канкрэтна, дзе ён. Ён выйшаў з пакою. Значыць, ён можа ўнізе, дзесьці з гэтага боку трэба шукаць. Ён пабег і пакінуў за сабой сляды крывавыя. Тады гэта значыць, што ён павінен быць дзесьці з гэтага боку. Так, захаваемся. Вось, бачыце кроў? Па ёй мы зможам за ім прайсці. Але ж лепей прайсці дзе-небудзь бяспечным месцы, правильно? Магчымасці. Давайте, можа, падмацуем што-небудзь. Раз уж мы тут мимо праходзім.
Не зможам, у нас няма столькі скіл-поінтаў. Кроу, і потым ён пайшоў наверх. Добра. А чым далей? Наверх, наверх. Як мы можам трапіць наверх? Зараз придумаем нешта. Там дзверы нейкія. Слухайте, мне падаецца, я ў гэтай частцы не вельмі каб даследаваў. Я бы хацеў забрацца куды-нибудь на бяспечнае месца, а не вось тут. Каля ворагаў. Яно заходзіць туды, не? Так, заходзіць далёка. Па самыя дзверы. Уф, напужала. Я думаю, уже ідзе сюди. Двери отчинять не будем. Ты, может, куда-нибудь ходишь? Ласка. Мне падаецца, ён нікуды не збіраецца. Я могу знайсці шлях наверх яшчэ. Можа быць. Атрымалася. Мне падабаецца гэтая архітэктура ўзроўняў. Спадзяюся, заўтра пентамент. Тут як трапіць? Гэтае самае. Tactical Breach Wizards, яны вельмі блізка. Вельмі блізка. Так. У мяне ж няма... Блін, это ж у мяне зараз узгадаць, як папіць трошкі бурштына. Бурштын — гэта магічная субстанцыя, якая выкарыстоўваецца нашым персонажам для магіі, а для астатніх гэта ў асноўным наркотык. І для некаторых ён дазваляе, для некаторых рас ён дазваляе ім чуць думкі іншых істот, якія карыстаюцца ім. Не ўсіх. Я маю на ўвазе, што не на ўсіх гэта так працуе. У асноўным толькі на эльфаў, як мы вызначылі. Так, ён павінен быў падняцца тут. Кроу ідзе далей туды. Зараз. Пойдем яшчэ далей. Што-небудзь карыснае тут я ўвогуле? Так, ён выйшаў. Там іх двое. Оп, хаваліся. Зараз, можа, нешта карыснае падымем. Не, няма нічога. Навошта гэты стол? А, бачу. Карысненька. Зараз ён павінен. Сёння будзе дзень дакладна дзіўных слоў. Павінен. Ён павінен зараз выйсці, адзін з ахоўнікаў. Вось адсюль. Так. Дакладна. Ідзе. Зараз пойдзем за ім. Нехта там тупае, я ўсё зразумець не магу дзе. Оп. Не глядзі сюды. Глядзіць ён. Оп, добра. Ён ідзе далей па калідору, мы прасачым за ім звонку. Гэта мы ўвогуле дзе? Які ж гіганцкі тут узроўні. І галоўнае, мы ўжо былі на гэтым узроўні, мы яго ўжо даследавалі. Я думаў, што я плюс-мінус разабраўся, ці што. А, халера. Оп, паспелі. Калі ласка, не заўваж мяне. Я тут не вельмі удала знаходжуся. Оп. Хаваліся. Так. Тады куды нам? Ён кот сфінкс, так. Просто лысенькі каток. І зелье здароўя, ці нам патрэбна? Нам не патрэбна. Раз'ем. Мапы ж няма ўвогуле, наколькі памятаю. Ні ў папярэдняй частцы, ні тут не было мапы. Так, а дзе Кроу? Ён павінен быў.
Ён тут і не прайшоў, атрымліваецца. Ён не выходзіў. Ён, калі сачыць, вось там я праз тую дзюрку пралез, і ён за сцяною там, каля дзяры прайшоў далей. Нам трэба зноў у той жа пакой простое в акно пралезці. Спадзяюся, нас зараз не заўважыць тут, не? Там хто-небудзь ходзіць? Кроў не бачу. Мне падаецца, кагось пачуў? Не? Грукаюць там, тупаюць. Маленькага мяне пужаюць. Оп, блин. Табе падалося. Ходзіць такая. Дзе там моя? Вось, пясочак. Як-то тебе карыстаць? Вось. От яна адчыніла там дзверы, мне падаецца. Мы можам знікнуць ужо. Дзе ты кроў сваю пакінуў? Я не разумею. Там унізе правяраю ўсё. Уп, як ты заўважыў мяне? Яны ж не бачаць цемра, наколькі памятаю. Табе падалося? Якія прыемныя хлопцы, а? Я магу праз вуліцу неяк пралезці? Здаецца, там можна зачапіцца, паспрабаваць. Не-не-не-не. Не атрымалася, добра. Ён тады, атрымліваецца, кроў павінна застацца вось там. Там вось зараз, дзе праходзіць адзін. І гэта мне падаецца, такім чынам я проста прадзяўбаў час. Дзверы тут адчынены? Дзе кроў? Куды яна падзелася? Я не магу прасачыць, дзе канкрэтна шлях яго. Но я зараз іду па кроках аднаго з эльфаў цёмных, але ён не за іх, ён супраць іх. Я не ведаю дакладна яго... Я дакладна не ведаю яго матываў. Вось кроў бачу. Я дакладна не ведаю яго матываў. Чамусьці у іх ёсць канфлікт. Яго выгналі ад сваіх. І калі знойдуць, будуць караць смерцю. Ён паспрабаваў забіць каралеву ў іх. Там самую папаху. Давай. Пробуем. Нешта не атрымліваецца. Ён выйшаў праз дзверы. Там дакладна бачна, як кроў... Ды халера! Вы мяне не бачылі. Ну вас нахрен. Ой, зараз зеле нам спатрэбіцца. Ты нічога не бачыла? Давай. Трошки павольней, я не такі хуткі. Пасядзім тут. Дык вось. У яго ёсць канфлікт у гэтага цёмнага эльфа з астатнімі. Яны зараз шукаюць яго, бо ён паспрабаваў яшчэ забіць, пралезці. Ён пралез сюды, яму сюды не дазволена ўвогуле. І нам таксама. Ён паспрабаваў забіць галоўную сярод іх. Ён можа адказаць нам на некаторыя пытанні. Так, кроў дакладна заходзіла, паварочвала кудысьці сюды. Бачыце, вон там, вось там крокі бачна, і ён дакладна праходзіць вось тут. Як я яе не заўважыў раней, а? Куды яна далей ідзе? Вось там. Я, можа, неяк праз бяспечнае месца прайду. Даскачу, не даскачу? Ёсць. У нас тут нешта ё. Нельга больше носить такого. Можем дзверы адчыніць, мне падаецца, альбо яны ўжо. Так, яны ўжо адчынены, яны нічога тут не закрывалі. Так.
Дзе яго могуць быць сляды яшчэ? Дзе ён Я думаў, ён тут прайшоў, не? Давайте яшчэ тут цямней зробім. Кроў ідзе вось тут. Вось там бачна яго. А далей яна знікае, то бок ён сюды не заходзіў. Шукаем далей. У гэтым пакоі велічэзным. Вось цікава, так? Ёсць мясцовасць, але я не ўпэўнены, калі яна павінна выкарыстоўвацца. Мне падаецца, у гэтай частцы, у папярэдняй частцы, напрыклад, узроўні былі хоць і даволі вялікія, але яны перавыкарыстоўваліся некалькі разоў. Некае дзівоснае месца. Вось, яны перавыкарыстоўваліся некалькі разоў. І ў гэтым быў сэнс. Ты такім чынам ты мог даследаваць, нягледзячы на тое, што лакацыя як бы не змянялася, з-за таго, што ты праходзіш іншым бокам, іншым шляхам, ты адчыняеш для сябе нешта ў ёй новае. Такім чынам можна было падтрымліваць зацікаўленасць. Ты ведаў лакацыю ўжо лепей, і калі яна ускладнялася, на ёй больш стражы і іншыя патрулі, табе з менш зручных месц трэба было ісці ў іншае, менш зручнае месцы, так? То бок табе прыходзілася нешта з гэтым рабіць. Прыгажосць, яны пакланяюцца нейкай пачвары там мясцовай. Як вы бачыце, вось яе статуя. Што у вас тут за вясёлае месца такое, а? Забярем трошкі рэчаў, ім гэта не спатрэбіцца. Але ў гэтай частцы, напрыклад, некаторыя вось узроўні, я ўвогуле не разумею, навошта гэтае месца. Я не памятаю яго сюжэтна. Ёсць цэлыя залі, якія, ну, па тыпу нічога не дадаюць, і я ведаю, што мы не будзем праходзіць яе. Яшчэ раз. Я памятаю, што ў мне было такое адчуванне яшчэ першы раз, калі я гуляў. Што па тыпу ёсць велічэзныя ўзроўні, якія недастаткова перавыкарыстаныя. Это дадае, канешне, вядома, што гэта дадае больш камбінатыўнасці, ты можаш большымі варыянтамі прайсці, але трошкі занадта. Дзякуй левел-дызайнерам, гэта не па тыпу яны павінны ў чымсьці. Мне падаецца, проста гэта можна было скарыстацца бы, напрыклад, для спецыяльных рэжымаў нейкіх у гульне. Ну, дадаць па тыпу рэжыму, проста, шлях уверх. То бок проста па гэтай лесвіцы ён уйшоў. А ці змагу я гэтым неяк скарыстацца? Там вельмі бачная мясцовасць. Я магу неяк туды ўверх? Мне падаецца, магу. Глядзіце, зараз будзе. А прамой мы не пойдзем, мы пойдзем па-мойму. Па-ідыёцкі. Глядзіце. Мы пайшлі сюды, каб падняцца па той лесвіцы. Яшчэ карысненькае тут нешта. Не магу падняць. Ужо занадта такога. Вось туды нам патрэбна, да той статуі. Упс. Амаль упалі. Глядзіце, глядзіце. Амаль прабраўся. Я бачу кроў. Ён не мог... Ага, вось ён прайшоў тут і зайшоў вось у гэты пакой. Глядзіце, які ўдала пралез. He cannot have come this way, Castasiel. This door is double locked. We must have missed something. Let us recheck the trail of his rancid blood. Гэты дзверы зачыненыя, ён не мог іх адчыніць. Ага. Як і я не могу тут пралезці нідзе, правильно? Так, мне падаецца, тут ужо ўсё. Ну, пайшлі тады. За Джаракам.
Well, well. I didn't think you'd follow me this far. See? I got a few tricks too. Now, where's the quartz? You have no idea what you've gotten yourself into. Now, you just tell me where the quartz is, or my knife gets into you. Fine. In the mines, in the subterranean levels of the city. outcast. Jara came this way. Thanks a lot. Bye-bye. Угу. Мы скаралі ў яго. Цікава, ці дзякуючы гэтай штуке ён мог пераўтварацца. Бо Джарак мае магчымасць змяняць свой выгляд. І гэта дакладна не звычайная рэч для цёмных эльфаў, таму што дагэтуль мы такога не бачылі. Магчыма, гэта дзякуючы вось гэтаму прадмету. Так. Мы атрымалі ад яго інфармацыю, і дзе знаходзіцца гэты кварц, які здабываецца для таго, каб кантраляваць гоблінаў. То бок для таго, каб сродак, які будзе выкарыстоўвацца для кантроля гоблінаў, гэта посахі спецыяльныя і плюс самае важнае ў іх кварц. Гэты асабісты кварц яны здабываюць у рудніках, як сказаў Джарак, калі верыць яму. І вось зараз мы забралі вось сэрца кварца, і вось гэта рэч. Угу, яна можа чыніць новыя магчымасці. Апісанне. Ну, гэта я астатняе вам ужо расказваў. Пра тое, што яны збіраюцца кантраляваць гоблінаў і перадаваць іх назад для цёмных эльфаў. Невядома для чаго. Я докладно не жадаю знать, навошта ім гэтыя гобліны. Whoa, this is good quartz, man. I'm gonna need a lot more of that. The quartz scepters that Lisril is about to share with the other races might be powerful, but they don't vibrate with as much energy as the medallion worn by Jarek. Угу. Гэты медальён, які ён носіць, ну, насіў Джарак, ён значна мацней, чым усе скіпетры, якія робяць эльфы. Вялікая розніца паміж імі. Давайте зробім сабе трошкі бурштына. І новыя магчымасці возьмем. Заціхі. Добра, зараз голосным больш зраблю. Зараз павінна быць добра. Яна проста ў некаторыя моманты занадта глосная, я наадварот яе прыцішаў. У самым пачатку я гэта зрабіў, можа, занадта. Так, небачанасць наша, якая не вельмі патрэбна. Я зараз сумневаю, што нам патрэбна самая лепшая небачнасць. Гэта у нас гоблінскія інстынкты. Можна адразу пабачыць, дзе знаходзяцца ворагі і дзе іх крокі, калі яны паблізу. Альбо нам гэта можа дазволіць бачыць, дзе знаходзяцца токены, якія для дадатковых сюжэтаў. Нават скрозь сцены. Давайте возьмем гэта. Не хапае скілл-пойнту. Колькі патрэбна? 350. Ну, халера. Нам спатрэбіцца яшчэ адзін узровень зрабіць, каб дабрацца да гэтай магчымасці. Ворагаў можна пачуць з больш далёкай дыстанцыі. Давайте возьмем, будзе карысным. А астатняе пакінем як ёсць. Нам яшчэ трэба будзе накапіць на тую магчымасць. Я жадаю бачыць, дзе ўсе токены на мапе. Ну что, Хелидрин, расскажи мне нечто. Or an economic alliance, but not that. Yep, looks like you're gonna have to get a new job. Why has Lisril asked the other races to bring the goblins back to her alive? У меня то же самое You know питание. something? I really don't give a shit. Tell you what, while you consider your career options, I'm gonna take a look around those mines.
I got to get my hands on some of that pure quartz. And you better be here when I get back. Don't forget, you owe me. Цікава, што ну вось гэтая наша сяброўка, яна ўвогуле займаецца тым, каб лавіць гоблінаў. Гэта яе праца асноўная. І яна пралазіла туды на гэты савет для таго, каб даведацца, можа, ну гэта незвычайна тое, што збіраецца так шмат і ўсіх. Таму яна жадала ведаць, што ж яны там абмяркоўваюць. І яна чакала што заўгодна, нападзенне нейкага, альянса нейкага нечаканага, альбо нешта такое, нейкі дыпламатычны крок. Але ж зусім не тое, каб лавіць гоблінаў. І справа ў тым, што яна тады страчвае працу. Хто будзе лавіць гоблінаў, калі няма нейкіх гоблінаў? Цікава, Стыксу пофіг. Я думаю, што Стыксаў гэта будзе бянтэжыць па тыпу, блін, гэта карысна мець толькі розных гоблінаў. Але насамрэч, як Стыкс сказаў, да мне пофіг. Я вось жадаю сабе кварца набраць, і пофіг, што там адбываецца з гэтымі гоблінамі, я нікога ратаваць не збіраюся. Просто заберу гэты кварца для сябе. Кварца яшчэ розныя варыяцыі ёсць. Briefly charged with energy. The one Jarak had, it was like the very essence of that energy. Let's call it pure quartz. It's that pure quartz I need. Зараз Стыкс апісаў. Тое, што ў скіпетрах будзе перадана гэтым розным людзям, там, дворфам, астатнім каралеўствам, гэта будзе даволі слабы кварц, нейкі нечысты. А вось, ну, ён слабенькі, карацей. У параўнанні з тым, што ён знайшоў у гэтым амулеце. Ад Джарака. Вось гэты чысты кварц мы і будзем шукаць зараз. Можа, вядома, што можа быць праблема ў тым, што ў гэтых рудніках кварц, які яны здабываюць, ён будзе ўсё яшчэ не ачышчаны. Можа, патрэбны нейкі яшчэ адзін крок, каб зрабіць яго такім крутым, як у гэтым амулеце. Опс. Прыгажусь такая. Глыбока нам лезці. Усё, прылезлі. Іу. Добра, знайсці шлях назад. Jarak seemed certain that the quartz comes from these mines. Just gotta find it. Anyways, I can't turn back now. Gotta keep moving. Я чую, як нехта ходзіць. А што тут такое чырвоненькае? Нічога добрага гэта не будзе дакладна. Пяска ў мяне таксама няшмат, таму я не думаю, што мае сэнс увогуле нават яго кідаць у іх. У мяне ёсць такая магчымасць іх закінуць у іх пясок. Цікава, што яны робяць. Ага, гэтаму чамусьці, я не ведаю, што гэта такое, не падабаецца, калі я блізка. Добра, не падыходзім. А чаму так хутка знікае наше бачанне? Яго надоўга не хапае, літаральна пачынаю ісці, і яно знікае. Яго звычайна хапала заўсёды. Так, там униз можно, управа. Яшчэ там поскакать. Давайте просто вверх. Спадзяюся, мяне не збіраецца нейкі барнакл з'есці. Ага, наконт барнакл. Я жартаваў. Добра, не кранаем яго.
Ён зрабіў. Гэта значыць, што паблізу ёсць нешта, што можам падабраць. Нават калі яно за сцяной. А, вось тыя яйкі. Але яйкі нам не патрэбныя. Я не ведаю, што я раблю. Я не ўпэўнены, куды я іду. О, там святло. Але ж ідысці ў гэтым напрамку. А, халера. То бок яна страляе ўніз, я зразумеў. Просто не кранаем зялёныя вось гэтыя плямкі на зямлі. І з намі павінна быць усё ў парадку. Што ты? А, вось, I've never заўважыў. been a big fan of plants. Well, at least not all of them. The ones that spit acid in your face, not so much. But the ones that take you higher, well, that's another story. Зараз быў складаненька, зараз ён адразу такі складаны жарт, карацей, каламбур перакладаць. Яго буду тлумачыць даволі доўга. Ён адначасова пажартаваў наконт барнаклаў з Half-Life увогуле. І адначасова пажартаваў на тэму таго, што яму больш падабаюцца раслінкі, якія пра наркотыкі, карацей. Таму што слова хай таксама значыць не толькі высокі, а яшчэ і накураны. Так. Я зараз... Я не ведаю, як гэта працуе на Твічы, мяне можа, забаніць, просто вылучыць неяк Твіч за гэта. За абмеркаванне нават. That scratching reminds me of something. Опа. Robies. Why О, did it блин. have to be Robies? It's like being Knockanash. Гэта пачваркі. At the slightest sound, these bastards flock like flies to a festering wound. Яны не бачаць ні халеры, але яны вельмі добра чуюць. Вельмі добра. Зараз нам прыйдзецца хадзіць вельмі павольненька каля іх. Камбінацыя адначасова іх ворагаў, гэта, ну, іншых тыпаў ворагаў, гэта вельмі непрыемная халера. Самая непрыемная ў гэтай гульне, мне падаецца. Таму што ад іх ты спрабуеш наадварот хуценька ўйсці. This moss looks as smooth and fluffy as a rug. О, добра. Памхом можам ціхенька хадзіць. Нас не пачуюць яны. Расці скрозь пакой. Ну і вось атрымліваецца. Там бочка, якую мне кранаць нельга. А, гэта гадрунаў. І... Забойства іх будзе таксама занадта глосным. А, окей. Я не ведаў, што ён тут забіраецца прайсці. You realize using the controller with your feet's not gonna gain you an achievement, right? Цікава, адкуль ён даведаўся пра ногі. Я так заўсёды гуляю. Добра. Тады гэта не варыянт. У папярэдняй частцы, калі нават забіраўся проста на нешта, яны ўжо чулі. Таму я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя, але давайте паспрабуем. Не чуюць. Добра. Праз верх там нідзе не пралезці. Касочак. Тут ён адышоў. Ідзем на стол. Забіраемся на яго. Цудоўна. Здаецца, мне падаецца, ён усім незадаволены. Так, наш план далей. Як мы можам прайсці? Калі я саскачу проста ўніз, яны мяне пачуюць. Я магу паспрабаваць скокнуць вось туды, на той мох. Далёка-далёка. Уп. Няўжо не пачулі? Ха, як жа добра, што я устал скачаўся. Падмацаваўся настолькі, што не заўважаюць. Я
баюсь, што калі я хутка пайду, яны мяне пачуюць. Усё добра. Ідзем далей. Now that's what I call a cave. If I was a masked Avenger, that's where I'd be keeping my shit. Need someone to get rid of the bats, though. Maybe a butler or Heledrin. Жарти у бок Бетмена. Так. Я ж не доскачу далеко занадто, не? Давайте попробуем. Нормально, копило. Так, и далей. Там есть стол. Повольненько идем. Ничего не разбиваем, не кранаем. Могу я пяском не скористатися так, каб притягнути їх увагу, бо пясок мені дають. Я просто не упевнений, яка мені користь увогуле від його. Ёсць. Так, там можна побачити віровочку. Але ми пройдемо праз правий бок. These Robies are mining ore. I never seen that before. It's Что, like they've серьезно? been Domesticated. Fido with a crunchy shell. Hell, why not? А чмуреть. Темні ельфи використовують гэтых, ну, яны неяк... Нейкім чынам темныя эльфы кіруюць гэтымі жукамі для таго, каб яны здабывалі для іх кварц. Таму што тут бачна руднікі, ну гэта накладна руднікі. І яны калупаюцца з гэтым кварцам. Як гэта працуе? А чаму яны самі не здабываюць? Мне што перашкаджае? Бо мне падаецца спецыяльна рабіць... А вось можна зверху пролезть. Спецыяльна вучыць гэтых, ну, жукоў, вучыць больш бессэнсоўным дзеяннем, чым проста пачаць самім здабываць. Акрамя такого момента, калі ёсць нешта, што ім перашкаджае. Так, там можна ўніз пролезть. Мне падабаецца гэтае месца, давайте захаваюся. Можна і ўверх пролезть, і ўніз пролезть. І там праз верх яшчэ прайсці далей. Угу. Можа дрэнна скончыцца? Я магу яго... Забойства нам не дапаможа. Я не памятаю, у папярэдняй частцы забойства жукоў не лічылася забойствам. Яны... Ну, просто без розніцы было. Але тут... Яны могуць лічыцца, ну, по типу, я ж праходжу на пацыфіста. Нікога не забіць, прайсці паўсюль незаўважным. Так, там яшчэ яйкі. Ось тут скокнем. Оп. Есть. Мне падаецца, гэта ёсць выхад. Ось тут. Нам толькі няма куды прызямліцца. А не, вось літаральна пад намі ёсць мох. Нам хуяны нас не чуюць. Калі ласка, пропусти. Не-не-не-не-не-не-не-не-не, ух. Still no sign of any quartz. But there's no way I'm giving up now. Галера, вы што тут яшчэ робіце? Лютуючае нешта. Я спадзяюся, ты ж таксама ні галеры не бачыш? Можна пясочкам моей кідацца, добра. Будзем гэтым карыстацца. Так.
крафт. Ці патрэбна нам для бурштына? Давайте бурштынавую рабіць ці не рабіць? Давайте подумаю яшчэ. Пасяджу. У нас ёсць... Як яшчэ бурштына зрабіць? Давайте, можа, не спяшацца тады пакінем. Ну, схапае яго. Не той, каб я актыўна ім карыстаўся. Я не ведаю, куды яно уляцела. Так, тут не просунуцца. Мне падаецца, вось яно там лётае. Назад ляціць. Вось, два іх. Я не ведаю. Flying cockroach that squirts acid out of its ass. Reminds me of my first date. Doesn't look quite as blind as the Robies. Better be careful. Оп, пясочкам. Цікава, ці лічыцца гэта... Так, гэта не лічыцца забойствам. Ну все добра, іх можна. Гэтых можна. An elven construction right in the heart of the mountain. І I вось у іх... saw Robies harvesting ore. There's gotta be a link here somewhere. Унізе ў рудніках вось месца здабычы і бачна, дзе яны кацяць гэтыя скрыні металічныя. Pocket sand! Ого. Elves? Looks like cave exploration time is over. This place must be used as a refinery to process the ore harvested by the Robies. If there's quartz around here, it has to be somewhere behind these walls. Як ён сказаў, хутчэй за ўсё гэта і ёсць тое месца, дзе яны здабываюць... Ну, кварц здабываецца ў рудніках, але перапрацоўваць яно яго тут. Кварц жа у першую чаргу здабываюць гэтыя жукі. Вельмі на бачным месцы. Я бы ждаў праверыць тут усё. Калі ёсць такая магчымасць. Давайте скукнем. І заўважніка. А, чаму? А, я забыўся. Трэба націскаць іншую кнопку. The jump button is not located between your ass cheeks. Maybe it is for you, I don't know. Добра. Ён ведае пра мяне больш, чым я сам. Не заўважна. Пачнем. Чакаем. Там нешта ёсць, мне падаецца, так? Працягваем адпачываць. Я нагадываю, што у нас ідзе галасаванне на заўтра. Во што мы будзем гуляць заўтра? Заўтра у нас у самых топ гульнях знаходзіцца Pentiment. Гэта сярэднявечная гісторыя дэтэктыўная у даволі прыемным візуальным стылю, якой уже у нас было 2 стрымы, яна зараз на першым месцы. І зараз, каб я не пераблытаў назву, Tactical Wizard, нешта зараз. Tactical Bridge Wizards. Гэта по тыпу спецназ гуляючы за чародзеяў. У тактычным стылі, падобным на XCOM. Со сваімі жартамі, напрыклад, некра-хілер. Персанаж, якому патрэбна забіць свайго ж сапартыйца, каб яго вылечыць. Бо толькі так ён лечыць і ўмее. Оп. Вось мы ўдала наверх забраліся.
Пушты не забираем. Добра, а ці яшчэ ёсць нейкія? Толькі туды праход. Там унізе можна яшчэ нешта паглядзець. Пад намі жа... Нічога я не бачу цікавага. Мне падаецца, гэта калі там няма токена ніякага, то і халера з ім. Зараз я спрабую бачыць, што там на стале. Ну так, сэнс невялікі. Давайте вось тут вылезем. Далей там таксама не бачно, так? Ну так, нічого карыснага. Чакаем, калі ідзе, і... Адпачываем. Ого, жучки там ходять. Вы поглядите, колькі іх там. Троих. Нет, давайте залезем назад. Чакаем на яго, калі ён надыдзе, і схаваемся под столом. Амаль завожу. Незауважненько. А что тут у нас? Некий спуск. Зараз проверим просто гэта дадатковае месца і вяртаемся назад. Спіць. Пачувай, адпачувай. Я тут пакуль рэчы пазбіраю. Няма чаго бянтажыцца, правильно? Что там у нас ёсць? Нейкі пакой. Давайте поглядим, что у ім. Специально сховалися у шафу. Что мы будем... что мы робим тут увогуле для тых, хто толькі далучыўся? Мы зараз пролезли... У шафу мы пролезли. Мы пролезли ў руднікі, дзе здабываюць кварц. Здабываюць яго цёмныя эльфы нейкім дзіўным чынам. Яны адпраўляюць жукоў, каб яны здабывалі камень, кварц магічны, незвычайны. Яны здабывалі камяні, і яны дзесьці ў гэтай вось мясцовасці, дзе мы зараз знаходзімся, яны яго апрацоўваюць. Мы жадаем яго для сябе, бо як Стыкс адчувае, яго гэты кварц узмацняе. Але неачышчаны варыянт, ён таксама яшчэ і кантралюе гобліна. Таму ён таксама і небяспечны для яго. Так, ён адначасова і моль, і каток. Катамоль. Чаму кніга там адзначана так? Знайсці праход у сакрэтны пакой. Я раптоўна знайшоў нейкі квест. Я тут просто хадзіў. Зараз ён надыдзе, паглядзім, можа, што за кніга. Можа, таму такія велічэзныя ўзроўні, велізарныя. Бо я, можа быць, прапускаю контент, які мне не суюць і гаворыць, што, глядзі, там ёсць дадатковы квест. Можа, патрэбна гэтыя дадатковыя квесты яшчэ знайсці. Оп. Оп. Так, разобрацца з пазлом. Вы паглядзіце, якая прыгажосць. Пазл, так? Добра. Вось іх пачвары гэтыя па ўсіх кутах стаяць.
Там наперадзе дзверы нейкія, праз якія хутчэй за ўсё мне патрэбна прайсці. Я нават не ведаю, што я тут раблю. Я, можа, павінен быў падслухаць нейкую размову. Так, добра. Што напісана? А, актываваць. Не разумею. Crowd cheers the fighters. The two bravest warriors are selected and come into the place. All this shit reminds me of that big ceremony those fighting degenerates had. There must be a connection. Gotta try to remember the events. The two bravest warriors are selected and come into the place. The one that reigns over the dark elves and enlightens them congratulates the winner. Гэта іх ритуал, зараз The я leader of прочитаю. the blind gives the final reward to the winner, so the glorious blood is shed. The loser sacrifices himself, but his body is dragged away from the ultimate honor. The two brave warriors face each other. Добра. Гэта апісвае падзеі іх рытуала. У іх ёсць рытуал, у якім яны прыносяць сябе ў ахвяру велічэзнай павучы 40-ножцы, я не ведаю. Халеры вось гэтай. Бачыце, там у куце стаіць. Не вельмі добра яе бачна, насамрэч, бо тень падае. Вось. Наша мэта зрабіць як рытуал у парадку. Ну, то бок паўтарыць яго. The two bravest warriors Так, are два. selected and come into the place. Спачатку гэта. Потым. The loser sacrifices Это рано еще. himself, but his body is dragged away from the ultimate honor. The crowd cheers the fighters. Ёсць, мне падаецца, правільна. Потым яны два воіна сустракаюцца паміж сабою, б'юцца насмерць да таго, як адзін з іх праігрывае. Той, хто праігрывае, павінен забіць сам сябе. І яго пажыраюць, але без гонару. Той, хто выігрывае, гэта найлепшыя байцы сустракаюцца. Той, хто выігрывае, яго пажырае ўжо сама вось гэтая пачвара. І гэта самы вялікі гонар. Псіхічна, згодны. The two brave warriors face each other. Так, вось яны сустракаюцца, The гэта два loser воіна. sacrifices himself, Але тут павінен быць his запіс, body дзе is яны dragged away from the ultimate змагаюцца. honor. The leader of the blind gives the final reward to the winner, so the glorious blood is shed. Так, я амаль. The one that reigns over the dark elves and enlightens them. Так, а тут няма congratulates the моменту winner. бойкі самой. The loser sacrifices Вось той, хто himself, прайграе. but his body is dragged away from the ultimate honor. Спачатку прайграўшы памірае. The leader of the blind gives the final reward to the winner, so the glorious blood is shed. То паукі, то сараканожкі. Яны не ў парадку псіхічныя. The one that reigns over the dark elves and enlightens them congratulates the winner. Гэта і вось гэта павінна быць. Ёсць. Оу. А вы маглі не, калі ласка, без жукоў абысціся, а? Там ёсць нейкі кінжал. Цікавостачка. Мне падаецца, у папярэдні раз, калі я ўпершыню праходзіў гульню, я такога не памятаю зусім. Нават і не блізка. Можа, ёсць яшчэ нейкія месцы, але мне так падаецца без нейкай. What a blade. So sharp. Добра, у нас новы кінжал. New troubles. I should be collecting new daggers. Неблагая ідэя. Справа ў тым, што ў гэтай частцы можна сабе змяняць зброю і кінжалы на выбар. Яны даюць розныя бонусы. У мяне які абраны самы дэфолтны, і я яшчэ больш іх не знаходзіў. Для гэта трэба рабіць ачыўкі, але ж вось калі ласка, ёсць новы кінжальчык для нас. Жучки, вы можете, калі ласка, не? Просто знікнуць. Помпу.
Пум-пум-пум-пум-пум. Мяне няма? Мяне няма. Сышлі. Так, пакой, вяртаемся ў яго. А зараз трэба будзе яшчэ праблематычна будзе выйсці. Вось за гэтага псіхічнага. Так, ты, калі ласка, там стой, глядзі. Так, гэта я не магу выкарыстаць. Добра. А працягнуць нам трэба далей вышэй забрацца. Але ж я не праверыў усё на гэтым паверсе. Давайте шукаць далей. Добра. Ёсць у нас трошачкі. На вуліцу. Добра, падыдзем. Я не ведаю, дзе мы, але ж тут ёсць рознага карыснага. Нельга падняць. І закрафціць мы нічога не можам, бо я не карыстаюся, я не ўзламваю дзверы, і што цікава, я не сустракаю дзверы, якія мне патрэбна ўзламваць. Гэта дзіўна. Так, можна яшчэ ўверх, але мне падаецца, ёсць яшчэ шлях уніз, так? Давайте паглядзім, што ўнізе. Можа, не варта такім чынам лезці? Можа, лепей праз вакно і там упасть? Оп. Ось так. Залазім назад. Вось там той хлопец. Он зараз пойдзе ўлева. А мы паглядзім, што ўнізе. Ось там ахоўніца. Нічога такого. О, бурштин. Не апрацаваны. Цудоўна. Набраліся рэсурсаў. Гэта таксама карысна. І адсюль мы хутчэй за ўсё вось так, альбо па вяроўцы. Вяроўка... Не бачу, куды ён там ідзе. Нічога добрага хутчэй за ўсё не будзе. Атрымалася, добра. Адсюль мы тады... Ці ёсць магчымасць адразу ўверх неяк трапіць? Напужаўся. Дзе там гэты наш сябар, які ўсё ходзіць і не заўважае, як сцяна там ад'ехала. Вось ён ідзе. Добра. Па гэтай частцы і вось зараз у мяне была, вось я тут збіраўся забрацца. Бачу жука. Бачу ахоўніцу. Ёсць магчымасць яшчэ вышэй забрацца. Адсюль. Хутчэй за ўсё прыйдзецца прайсці скрозь калідор поўнасцю. Так, я не бачу ніякіх шляхоў. Куды яна пайшла? Чыняйся хутчэй. Халера. Мы літаральна выбраліся там, дзе мы толькі што былі. Ну, як раней былі. Я просто не скарыстаўся гэтым праходам. Тады. Давайте вось так. Кукнем. Атрымалася. І вось адсюль мы можам ужо ісці наверх. Пячатачка. Я жадаю скрасці яе. Мне не хапае яшчэ 4. Я даволі ўдала на гэтым узроўні іх не тое каб шмат. Усяго 10. Я магу нават усе сабраць, калі мне пашанцуе.
Зараз уніз пайшлі, печатачка. Ёсць. Мне ўзнагароду ўжо дадуць, не? 7 з 10 недастаткова? Ага, 7 з 10 гэта таму, што я зразумеў, на гэтай частцы ўзроўня можна здабыць толькі 10, але будзе другая частка ўзроўня, дзе можна яшчэ дзесятак набыць. Did you feel the dream of the young priestess last night? No, Honorable Castasil, I have not yet received the ember. He who stands before you feels exclusion. Tell me, what did you feel? She dreamt of a room near here, which contains a precious thing. А, вось яны і абмяркоўваюць. This treasure. Something long and thin. In her dream, she used it to extract blasphemers' eyes. The room is supposed to be 2 floors below us. Her dream was so real. Yet we have searched for it in vain. Ось, яны зараз абмеркавалі схаваны пакой, з якога было схавана нешта, чым там іх святарка выкалала камусьці вока. Вось такая цудоўная гісторыя. І з-за таго, што цёмныя эльфы маюць сувязь паміж сабой, яны могуць чуць думкі адзін аднаго. Гэта ўсё за бурштына. І адзін з плюсаў гэтага, у іх увогуле ў культуры любой, хто не карыстаецца бурштыном, з'яўляецца цінер. Ну, карацей, злачынец увогуле ў іх культуры. І яны... О, блин, я паспрачаўся, мне падаецца. This deep. Looks like those elves can dig pretty good too. Яны з'яўляюцца злачынцамі, яны забіваюць тых з цёмных эльфаў, хто не п'е бурштын. І ён дазваляе ім падтрымліваць сувязь. І гэта яшчэ адна таямніца, таму што бурштына ў сусвеце не тое, каб так шмат ужо засталося. Нейкім чынам яны знайшлі, як здабываць яго яшчэ больш. Лашары. Так, яны так і вырашаюць. Яны, ага, лашара, заб'ем цябе. Так, добра. Глыбей. Кварц мы так і не знайшлі. Вы паглядзіце, гобліны? Навошта яны тут? Окей, я зразумеў. I'm no bug expert, but these sure don't look like normal robies to me. I think this is where the elves that run the mining operation live. If I want to get to the mines, I gotta get around to the other side. Цікава, як яны кантралююць гэтых жукоў. І вось гэта незвычайныя жукі, як пракаментаваў ужо Стыкс. Зараз мы хутчэй ўсё будзем мець вось гэтую камбінацыю няўдалую. Адначасова і жукоў, і эльфаў. А! Трымаецца? Ці нельга тут? Уже, мне падаецца, калі я скокну, то я памру. Ну, не зусім на тое, што я чакаў. Але падыдзем. Бачна эльфаў. З гэтай дзверы я дакладна не прасунуўся, бо это літаральна баявая брама нейкая, з якую яшчэ таранам прабівацца. Яна зачынена. Там нешта ёсць. Напрыклад, яшчэ значочак. Крафціць я нічога не магу, таму што ў крафт я не паглыбляўся ўвогуле.
Можа насамрэч гэта памылка не займацца крафтам тут. Лера яго ведае. Можа там нешта крутое ёсць. А! Халера. This is where the degenerates who work down here live. Enemies are neutralized. The hand of Lysril now. Dead again? Is that your controller in your pocket? Are you just pleased to see me? Добра. Так, не пойдзем. I was right. This is where the degenerates who work down here live. You'd have to be crazy to want to live here. I wonder how Lysril is paying them. Сховаться. Бяспечна. Хлопча, може адыдзеш? Ого, тут ёсць бурштын, а ў мяне ўжо поўныя запасы. Адкуль у іх так шмат бурштына? Так, там яшчэ праз верх. Якія ў мяне альтэрнатывы ёсць? Я гляджу. Тэарэтычна я магу там праскакаць, а потым спусціцца зноў, і можа я забяруся дзе-небудзь яшчэ, калі мне пашанцуе. Давайте паспрабуем. Ты гляди. Не спяшайся. Добра. Лезем далей. Вось тут можа быць праблема. Я магу скокнуць уніз, але я дакладна туды не дацягнуся. Давайте паспрабуем. Атрымалася. Зараз тут уніз. Атрымаецца мне... Вось, я на гэта спадзяваўся, што будзе... The caverns. Я змогу падняцца тут. Блин, клятыя жукі. Магчыма, я шмат чаго прапусціў, бо я такі вельмі прамыя варыянта ўзяў. Але як жа ўдала ідзе, а? Так, ці ёсць альтэрнатыва? Вось там можна заскачыць і яшчэ ўверх. Давайте так зробім. Just when I needed a tunnel. О-о-о-о. Холера. Ну давайте уже забивайте меня. Упс. I read the script, and I know we get past this. It's just a matter of time. А мене трималося. Bars, huh? Perfect. Just when I needed a tunnel. Вось, у іх там хапае нейкіх пакояў яшчэ, дзе можна... Да халеры чаго, гіганцкія ўзроўні, просто ачмурэць. Так. Ачмурэць, якія яны па памерах. Па тыпу, там вось улева можна пайсці, дзесьці там яшчэ кудысьці спусціцца, пралезці. І тут мы можам прасунуцца. Ёсць нешта карыснае ўнізе? Я не бачу сэнсу нават спускацца, бо у нас ёсць рэчы.
Не глядите. Только не глядите вверх. Просто не глядите вверх. Добро. И пролезем вось тут. The quartz. Кварц. I can almost touch it. Только мне не подобається, на чим він знаходиться. Me, you are one big mother of a cockroach. Hey, is that quartz around your neck? An ancient little detail that son of a troll Jarak forgot to mention. Well, I'm not going back empty-handed. I need that quartz. I may not be a god of war, but I'll find a way to get it. Guess it's go time. I must remember to thank Jarak for this charming weekend excursion. Ён трошки гэта самае узгадаў Кратаса. Так, вы поглядите, якая прыгажосць. Вы літаральна раз... Што з табой? Што з табой не так? У яе... Іў. Добра, атрымліваецца кварц расце на гэтай пачвары. Я не ведаю, як тебе назваць. І вось унізе... Навошта табе дварты? Што ты з імі робіш? Невядома. Атрымліваецца кварц расце літаральна на ёй. Альбо на ім. Хутчэй за ўсё на ёй, бо яны, мне падаецца, гаварылі пра яе ў ну, як жаночай істоце. Калі кварц з яе ідзе, то у гэтых самых у рудніках атрымліваецца ўвесь гэты час знаходзіцца таксама не зуем. У рудніках таксама гэта з яе, альбо ёсць нейкія яшчэ варыянты. Па тыпу чысты кварц толькі ў яе, а забруджаны навокал проста ў мясцовасці гэтай. Як гэта працуе? Чи ўсё так і працуе? The cockroach queen is waiting for me. Gotta find the gates of her den. Let's check the area. Я зараз разумею, чаму яны усе ну, па тыпу, чаму цёмныя эльфы шукаюць гэтага Джарака. Хутчэй ўсё гэта кавалачак кварца, які ён здабыў. Гэта само па сабе, ну, яны ж такія вельмі рэлігіёзныя, яны пакланяюцца вось гэтай пачвары. Хутчэй за ўсё з-за таго, што ён здабыў гэты як ён кварц, яны жадаюць яго забіць. Таму ён і лічыцца здраднікам сярод сваіх. Rails lead all the way down. Так, это Maybe веде if I вниз. follow them, I can avoid getting lost. Няма чаго глядзець, не? Я нешта не бачу. Там уверх можа. Уф. Не, хутчэй за ўсё нельга. Не-не, отпусти. Што ў нас ёсць? Там яшчэ кавалачкі нейкія, але гэта ўсё не патрэбна нам. Ну, в прынцыпе, можам проста ўніз скакаць. Ворагаў не бачна. Вось там стаяць некалькі. Як толькі сказаў. After what happened at the sanctuary, why didn't they double the guard around Akima? Even if an intruder got inside her den, he wouldn't last long. The last time the dwarf ambassador visited us, his bodyguard got too close. She ran him through. I'll never forget it. We found the body, or at least what was left of it when she was done. In any case, no need to worry for Lakima. Her friendship can be very corrosive. І яны бянтэжацца наконт таго, чаму, ну, адзін з іх выказаў меркаванне, што тыпу, калі мы, ну, Джарак тут, то чаму ніхто не бянтэжыцца наконт таго, каб узмацніць абарону каля іх Лакімы. Вось гэтая пачвара называецца Лакіма. Гэта імя. І другі выказаў меркаванне, што, ну, Лакімы, нават калі ён прабярэцца да Лакімы, то Лакіма яго разарве. Это довольно складана перажить.
Добра. А нам патрэбны кварц. Мы вось такія адбітыя. Я магу неяк па іншым шляхам прайсці? What the? Цікава, так? Паглядзі там. Нешта здарылася. Just a shadow. Проходим. И ховаемся. Мы же моль. Правильно? Нам тут тульно. Иди. Кляска, только не кажи, что там есть некие жуки, каля тебя. Не самое удалое место. Литерально нас глядеть. Не зауважно. Нас тут нема. И лезем. Robies below, black elves above. Only thing missing to make this party perfect is trolls. Тролля у них опало. Well, all these paths look pretty shitty. Place your bets, ladies and gentlemen. Згодны. Унізе жуки, у версія эльфы. Як вам сказав, не хапає тільки тролів. Я сподіваюся, ми зараз не знайдемо тролів. Добре. Знайшли нейкое плюс-мінус место, где можно спокойно ходить. Так. А вот тут можем пройти далее. Знайти место, каб трапить до их подшварки этой. Чекайте-ка, я не вертаюся назад зараз. This has to be the gate Mhm. to its den. I Уваход. gotta have a couple of screws loose going in here alone. But then, who could resist the call of quartz? Me, I guess. Так, але гэта ўваход. То як мне туды трапіць? Магу я тут? Мне падаецца, калі я просто скокну тут, то я памру. Давайте шукаць далей. Уваход мы знайшлі. Як трапіць да яго не. Так што працягваем. Разверха ніяк, не? Бяспечных варыянтаў няма? Добра. Гэта не праз верх, як я жадаў, але лепей, чым дагэтуль. Так, ладно, нідзе тут не скокнуць. І не схавацца ж нармальна. Заўсёды на бачным месцы. Паспей. Ідем хутчэй. Топай. Мне больш падабаецца дзесьці ўверсе скакаць там. Тыркацца. А, нас заўважылі. Добра. Провалили наше выпробование тени. Game over, man. We're in some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? Я калі вылазіў, мяне заўважылі. Хто мяне заўважыў ў гэты момант? Хутчэй за ўсё вось гэтае разгарнулася і глядзела ў гэты момант. Зараз паглядзім, куды пойдзе. Так, яна літаральна сюды ідзе. Так мяне і заўважылі. І вось сюды глядзіць яшчэ з таго боку.
Ты, ласочка, отойди. Блин, и Тая уже наближается. Отойди. Есть. Скрали. Зараз выбираемся отсюда. Раз. Я здесь бачу шлях наверх, не? А, вось там на сцяне. Добра, чакаем, калі яна адыдзе, і ідзем улево. Нас няма, нас няма, нас няма. Есть. Ну, без спецыі. Там здесь штось есть? Не, нічога важнага. Тады уваход. Працягваем ісці гэтым шляхам і дабяремся да дзвярэй. Ось там. Цудоўна, мы амаль абышлі, ідзе патрэб. Сур'ёзна. Каго мы толькі не чакалі, а? Оп-оп-оп-оп-оп. Максимально незаўважна. Трэба, можа, сваю небачнасць, я ўжо не памятаю як. О, блин, націснуў не тое. Зок-зок. Увесь бурштин мінус. Неудало. Вітаю, я ж заговорився, хедхампер. Мы спрабуем зараз прабрацца ў глыбіні... А, халявка, а? Упс. Ау. You are dead. No, I'm dead. You'll be out getting laid soon. Wait, lean in closer to the screen. Maybe not. А мы зараз спрабуем дабрацца да месца, дзе існуе да самая святая святых цёмных эльфаў. Яны пакланяюцца нейкай інсектоіднай пачвары. І вось ад яе мы збіраемся забраць адну з самых святых рэчаў, якія толькі ў іх ёсць. Чысты кварц. Таму што мы адбітыя. Так, жартую, яго тут ёсць шмат чаго на твічы з таго, што ён гаварыць увогуле нельга на твічы. Ён жартуе па-чорнаму. Так, давай. Удала, мне падаецца. Зараз мы дакладна праскочым. Зараз ён разгарнецца ўправа. І мы праскочым тут. Правильно? Так, тут же... Усё, мне падаецца, мы ў правільным месцы. Ага. Амаль. Я аднаго не зразумеў. Блин, зараз ён пабачыць мяне, калі тут будзе глядзець. Добра, не пабачыў. Мне ж трэба там, атрымліваецца, мне патрэбна націснуць на вось гэтыя рычагі. Я гэта прадзябаў поўнасцю. Оп, не заўважыў. Такі велічэзны, а такі тупы. Тут рычага няма. Ён там зламаны. Няўжо... Халера. Мне альбо шукаць рычаг трэба, альбо патрэбна было скарыстацца той брамай, якая была злева, а не гэтай.
Так, треба було дивої брами просто скористатися. Не придумувати собі. Добре. Проходимо далі. Ми зараз заліземо у саме пекло. Shouldn't be too hard to force these bars. Ага, тут вуглі нічого нема. Так, нам потрібно. Бурштин у нас є, шкляночки, не хапає, ось можна забрати тут. Магчимості новые чинить. Добрая ідея. Я жадаў ось гэта адчуваць прадметы. Для ачывачак патрэбна. Вітаю, Nine Ravens. Так, мені падабаецца канкрэтна ў такім стылю праходзіць. Я не супраць, калі у стэлсе ёсць узроўні актыўнасці, ну, по тыпу агрэсіўныя, але калі табе гавораць, ну, слухай, вось зараз агрэсіўны ўзровень. Рабі па-глоснаму. Я не супраць такога, але калі ёсць магчымасць поўнасцю па стэлсу прайсці, так пра цябе проста ніхто не ведаў, мне гэта больш за ўсё падабаецца. Так, у нас няма чыстага кварца, таму у нас не атрымаецца яшчэ нейкіх ультыматыўных скілоў атрымаць. Што цікава, вось зараз, бачыце, кропачкі гэтыя, якія з'явіліся? Зараз я магу пабачыць, дзе знаходзяцца ўсе токены ўвогуле на ўсёй мапе. Гэта нам ужо не дапаможа ніяк з тымі, якія мы прапусцілі. Шкада. Але калі ў будучыні будуць, мы сабе лягчэй будзе здабываць ачывачкі. Так, будзем пралазіць тут. Ага, пролез. Добре. Не тут, значить. З гэтага боку можа. Тут таксама нельга. А як я павінен прайсці? Эта ж штука не адчыніцца ж просто так, правильно? Blocked again. Why am I surprised? Як павінна адчыняцца? Я не разумею. Так. У нас амаль... А, гэтую штуку можна адчыніць. Халера. Кавалачак кварца. Oh, so it's you who transforms the quartz. Now that is interesting. Come on. Oh, shit. My precious. I think that piece of quartz has my name on it, Buggy. Time to die. Ён збіраецца забіць самую святую істоту у цёмных эльфаў. Мне падаецца горш. Мы не можам просто сітуацыю зрабіць, так? Добра, трэба да яе дабрацца і зразумець, што там можна. Яна атрымліваецца і ёсць тое, што ачышчае кварц, то бок неачышчаны кварц, які ў рудніках і апрацоўвае вось гэтай пачварай. Я так разумею тое, што на ёй знаходзіцца гэта самае чыстае і магчымае, вось літаральна на ёй ёсць там кавалачак невялічкі, і мне падаецца з яго якраз такі зроблены амулет, які быў у Джарака. Так, она будет тут так атаковать. И что гэта? Это жу? Это что? Это чырвоная навокал. Палюча. Ау, зразумеў. Game over, man.
some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? Найн Рэвенс, гэта не просто турыст, які калупае каменьчык з калізея. Гэта па тыпу, калі б турыст такі, мне патрэбны каменьчык з калізея. Прынясу-ка я дынаміту. Ну вось такога тыпу турыст. А, яно не будзе мяне не кіне на апошняе? Добра. Пропушчаем, паспрабуем прабрацца. В прынцыпе, хавацца сэнсу я не бачу. Бо гэта пачвара заўсёды ведае, дзе мы знаходзімся. Так, цішэй, цішэй, цішэй. Ты там не збіраешься нас забіць яшчэ нейкай халерай? Яна ж тут літаральна ў яе вось тентаклі яе, я ж как я дабярусь да таксама, да крышталіка. Халера. Захавацца немагчыма, так? Увогуле неяк. Так, мінус адна, але здароўе нам гэта пабіла. Зараз знойдзем. Мне больш за ўсё не падабаецца, што захоўвацца я тут не магу. І гэта тут-то. Дзе верагоднасць загінуць просто ачмураць якая. Добра, яшчэ пап'ем. Ты спынішся альбо не? Нічога святога, вы паглядзіце. Просто не збіраецца спыняцца. Гульня, гэта ўжо не сур'ёзна. Ай, ай-яй-яй-яй. Так, ёсць тут. Ідем наверх. Проверяемся, все в порядку. Ага, заховаться, ага. Будем не заховаться. У могиле заховаюся. А, там был один яшчэ злева. Бачу. Каля яе літаральна. І справа зверху. Над нами яшчэ ёсць два. Трэба знайсці, як трапіць на той паверх увогуле. Камера такая, мне зараз дрэнна. Як туди трапіць? Тут же я не заскокну, так? Ніяк. Трэба придумаць нешта. Мне ж трэба наверх туды, на самы-самы верх. Альбо наадварот, мне патрэбна хоць часткова іх знішчыць, і толькі тады я магу... Што ж табой рабіць? Можа, праз левы бок можна неяк? Добра, просто скочым. А! Беспечные варианты не для нас. Есть. Зараз у меня шатка отвалилася. Момент. Я нагадываю, что голосование за гульню на завтра скончивается литерально про 25 хвилин. А у нас утопия знаходится... Так, у меня шатки не будет, так?
Добра. Галасаванне працягваецца і яно скончыцца праз 25 хвілін. У топе зараз знаходзіцца Pentiment, гэта як гэта дэтэктыў пра сярэднявечча, у якім у нас якраз адбылося забойства. Яшчэ дэталяў забойства мы не ведаем, забілі барона. Працягваем далей гэтую гісторыю. А таксама моя галасавалка не абнуляецца штотыдзень, яна працягваецца, толькі пераможца апускаецца на сам низ. Вось, зараз мы прабяжымся, тут можа прыдумаем нешта, вось так. Оп. Ну чаму ты зачапіўся? Ну што ты робіш? Што? Зараз мяне заб'юць, у мяне няма нічым лячыцца. Дык вось. Pentiment, гэта сярэднявечны дэтэктыў, і у нас ёсць альтэрнатыва яшчэ Tactical Breach Wizards. Гэта спецназ сярод чараўнікоў. Літаральна яны там бегаюцца са стваламі і рознай магіяй. У стылі такога тактычнага XCOM трошкі, я так разумею, і жартамі сваімі прыкалдэсамі. Нават не ведаю, пэўна, не буду перабіваць, бо ў чараўнікоў зараз сама гуляю. А Pentiment скончыўся на самым цікавым месцы. Добра, дамовіліся. Галасавалка не скончваецца. Калі перамагае гульня нейкая, то яна перамяшчаецца ў самы низ. Яе пункты выдаляем усе пункты ў яе. І далей у нас атрымліваецца ў топе, калі, напрыклад, сёння пераможа Pentiment, то яна апусціцца ў самы низ, і ў топе апынецца Tactical Breach Wizards. Такім чынам можна прасоўваць гульню на працягу доўгага часу. Не абавязкова гэта рабіць за адзін тыдзень, вы можете рабіць гэта на працягу тыдня, 2 месяца, шмат месяцаў. Не, толькі... І ўсё. Самага пачатку, так? Нічога я з ім не рабіў. Падалося. Зараз ужо ведаем шлях, там будзе прасцей. Бежим. Оп. Не падабаецца, так? Я ж знішчыў. Гульня. Я ж яго знішчыў. Ну? Што за халера? 3 разы паспатрабілася. Это што было? Спадар намекае на американский пирог? Так, там докладно про его. Это Goblins 2? Амаль. Это Fallout 1. Мы гуляем за гуля. Так. Что мне... Ага, так, зверху зараз. Дыхне, бежим, разбиваем. Скочим сюда. Лезем вверх. Давай. Ёсть. Это World of Warcraft? Так, это новый экспаншн, так. Литерально недавно вышло. Ау! Ну, холера. Адчуваецца, што гульня не вельмі прызначана для босс-файтаў. І ён просто, ну, по типу, ён прызначаны для стелса, не вось для гэтай холеры. Бяжым зноў сюды. Ён не падчапляецца, і мяне можа зараз просто надамажыць. Галоўнае, вораг, ну, босс, ён не чакае нічога. Ну, увогуле нічога не чакае. У яго няма такога моманта, калі я магу просто спакойна прабегчы. То бок, як толькі ён скончыў, мне вось гэтага не хопіць.
А, бачили? Я зачапіўся. Там... Халера. Поп'ем. З-за того, что он чапляется за любой выступ, я не поспеваю там проскочить. А, блин, уже впашаюся. Что гэта за істота? Гэта самая святая істота для цёмных эльфаў. Мы прабраліся ў самыя таямнічыя пакоі цёмных эльфаў, да іх... А, да што ты будзеш рабіць? Так, трэба шукаць іншы шлях, бо гэта капзда, я ўжо не магу. Давайте пролезем на іншы бок. Мы пролезли ў самая святая святых цёмных эльфаў, да іх багіні, скажем так. Яны, каб быць, атрымаць для іх гэта самая вялікая павага, гэта быць забітыя гэтай пачварай. Напрыклад. Адбітыя яны, карацей. Па тыпу такога, так. Добра. Наша зацікаўленасць у тым, каб забраць у яе, бачыце там крышталік у самым цэнтры у яе. Гэта самы чысты кварц, які толькі можна здабыць. Гэта магічны кварц, мясцовы. З-за таго, што ён такі асабісты... А я магу там вось крусты збіраць? Блін. Стыкс. Халеры. У яе знаходзіцца самы чысты кварц. Ён дае магічныя... Ага, тут немагчыма пролезці. Вось тут магчыма. Вы глядзіце. Тут быў больш просты варыянт. Трапіць наверх. Добра. Разабраліся з гэтым. Зараз я наверхне. Гэта, я так разумею, здыме бар'еры на ёй крыштальна. Альбо гэта і ёсць. Добра. Забіраем крышталік у яе. Кварц, ідзі сюды, да мяне. Так, не хапало толькі забіцца, пакуль я лезу да яе. Захавацца ўсё яшчэ не магу. Так, трэба асторожна, каб гэта штука. А! Адчапіся! Ну, гуляй, гэта што за халера? Навошта ты так робіш? Зараз самага пачатку. То бок сур'ёзна, яны паставілі гэтае яйка спецыяльна вось на гэтым месцы, каб ты проста ўзяў і забіўся, таму што ніякага іншага сэнсу ў гэтым яйкі няма. Зараз бойка па новай. Гэта пачвара, ну, гіганцкая, яна апрацоўвае кварц, не працаваны кварц яна апрацоўвае і ператварае ў больш чысты варыянт. І вось самае чыстае ёсць толькі ў яе каля самага сэрца. За ім мы зараз ідзем. Вы глядзіце, анімацыя зламалася. Зараз будзе яшчэ больш складана, таму што не гука. Давайте памрэм, таму што гэта халера нейкая. Is that your controller in your pocket? Are you just pleased to see me? Здароўе ці трымаецца на гэтай штуке, я не ведаю нават. Гэта даволі дзіўны босс-файт, ён быццам бы не з гэтых гульні па адчуваннях. Геймплейна не вельмі падабаецца. Не, круты, я люблю босс-файты, і ў стелсах таксама, але ж ён быццам бы зноў зламалася. Ну, добра. Што-небудзь увогуле... А, робіць. Блин, я не могу читать, по типу, збирається она атаковать альбо не. Будет? Яна павінна дыхаць у гэты момент, не? Яна дыхаць не будзе? Мы зламалі босса, вы паглядзіце. Гэта рэальна, нічога не робіць.
Окей. Як скажеш, гульня? Не зовсім круто. Так, то я і перамог, я не супраць. Можна сказаць, што гэта мне залічыла, але ж ўсё ў парадку. Можа, літаральна яе здароўе на гэтых крышталіках атрымалася. Мы крышталікі адзін раз зламалі, і ўсё, канец здароўя. Калі вы адчуваеце сябе неяк дзіўна і вакол вас ствараюцца невялічкія крыштальчыкі, то ведайце, што вы хутчэй за ўсё нейкая святая пачвара сярод цёмных эльфаў. Сачыце за гэтым. Здароўе гэта галоўнае. Гоблінаў не падпускайце да сябе. Добра. Зноўку. Раз не забиться бы. Вверх лезть значно простей. Мне есть магчымасць знішчаць іх увогуле? Не? Нейкім вось таким чынам, напрыклад. Ага. Так, просто пробегчы. Выбухнуло. Хутчэй, хутчэй, хутчэй. Халер з ім. У кат-сцену. Что? A goblin! A goblin has killed the queen! Ooh, a goblin. A scary goblin. A talking goblin! A talking goblin has killed the queen! Ah, shit. Maybe I should have kept my mouth shut. Там такая чмурная размова по типу: гоблин забіў каралеву. Ён такі: гоблин забіў каралеву. Ён такой: размаўляючы гоблин забіў каралеву. Яму ніхто не паверыць. Ну так, гоблінаў, якія размаўляюць, няма. Ну, по типу, гэта незвычайная справа. Адзіныя такія. Добра. Цудоўна. За намі зараз будуць паляваць усе і цёмныя эльфы. Будуць паляваць хутчэй, то ўсё яны паспытаюць за таго, што амбасадары зараз усіх каралеў знаходзяцца літаральна тут, у цёмных эльфаў у гасцях у гэты момант, то хутчэй за ўсё яны скажуць, каб яны знайшлі ўсіх гоблінаў і знайшлі размаўляючага гобліна. Зараз праблема з гоблінамі, тое, што яны далі ім сродак для знішчэння зялёнай чумы, як яны называюць усіх гоблінаў. Вось. Яны далі ім сродак, гэты кварц, для таго, каб знішчаць гоблінаў, але ж зараз атрымліваецца, што паляванне адчыніць проста ўсе. Цудоўна, так? Так, у нас ёсць магчымасць змяніць наш... Вось. Я жадаю гэты кінжал наш. Немагчыма парырваць, не праблема. Кінжалыкі наша. Вось. Угу. А пачакайце-ка, дзе мой... Ага, гэта вось новы кінжал, які я атрымаў з сакрэткі. Вось ён. Немагчыма парыраваць. Але ўсе забойствы на зямлі робяць іх без шума. Але ж мы не забойцаў, мы ўвогуле нікога не збіраемся забіваць. Давайте пакінем той жа, які ёсць. У нас ёсць нешта іншае задзенне. Адзенне, які наша. Клоны жывуць даўжэй. І пенальці адзінае, што мы страчваем здароўе, калі нашага клону забівае нехта яшчэ, а не мы. Як мы выглядаем? Няблага. Так-то. Кінашаўскі выгляд. Ну,
В прынцыпе, і бягучы неблагі. Давайте яго пакінем. Так, гэта не тое. Крафт нам не патрэбны. Дзе нашыя скілы? Вось. Вось яны ёсць. Мы можам адчыніць сабе яшчэ палепшаную небачанасць. Але я не ўпэўнены, што гэта нам увогуле патрэбна. Небачнасцю мы не так актыўна карыстаемся. Вось, калі мы не бачныя, мы можам бегчы колькі жадаем. Неблага. Так, з гэтага ультыматыўная магчымасць. Угу. Там нешта ўсё горш становіцца нават, калі мы просто абіраем. Яно быццам бы пад забойства больш зробленыя гэтыя галіны. А, вось, я жадаў з клонамі трошкі прыкалдэснічаць. Коканы можна для клонаў зрабіць. Перараджэнне, цікавая рэч. Мне падабаецца. Таму што можна ўзяць і пакінуць клон дзесьці ў бяспечным месцы, прыбегчы нешта забраць і потым перарадзіцца ў клоне, якога мы дзесьці пакінулі. Мне такая падабаецца камбінацыя. Вось. Вяртае здароўе. Ну, можа, бойка з босам была бы прасцей, калі б мы скарысталіся праз клонаў былі. Так. Дым з клонам. Добра, няхай будзе. Лячэнне... Ну, добра, мы ўжо больше не можам набраць, у нас толькі пунктаў няма. Трэба паговорыць з нашай сяброўкай. Лідрын, як у тебе справы? Styx! Every guard in the city is looking for you. Congratulations on your discretion. I stepped on a big roach. Unfortunately, it turns out it was their idol. Thanks to you, the airships are confined to блин. docks. All takeoffs are forbidden. Уляцець не атрымаецца. One Усё by зачынілі. one, and they'll Зараз. find you if you stay here. You gotta help me get out of here. I kept my part of the bargain. I haven't forgotten, Styx. Take off your clothes and get in this cage. Thanks for the offer, but you're not really my type. I've heard the goblin prison leads to Wilderan, the hunter's village, at the foot of Korengar. I can use my uniform to get you in there and help you find your way to the outside. Oh, great idea. Stark naked in a place filled with guards. You come up with that on your own? Listen to me. If you want to get out, it's your only option. From the prison command post, I could open a passage for you to the free world. And as for your equipment, I'll put it in the chest. That will allow you to escape to Wilderan. Sounds like a horrible plan. So let's do it. It's not like I got any better ideas. Угу. Такая сабе сітуацыя. Карацей, усе караблі не могуць улятаць ад цёмных эльфаў. Забаронена. Яны шукаюць гобліна. А якая справа? Яна прапануе план для таго, каб мы маглі збегчы. Ёсць турма для зеленых гоблінаў, я так разумею, якую адправіць мяне. Я толькі не разумеў, яна на тэрыторыі людзей альбо на тэрыторыі цёмных эльфаў. Бо я не жадаю ведаць, што яны там робяць, цёмныя эльфы з гоблінамі, якіх яны збіраюць. Дык вось, яна прапануе мне распрануцца, як і звычайныя ўсе гобліны, моўчкі сядзець у сваім драйвера, атрымлівае 1000. Ні халеры, гэта пра самага першага драйвера гаворка. І яшчэ 1000 на драйвера. Дык вось, яна прапануе мне сесть у клетку, яна адправіць мяне ў турму. Давайте я зараз расказваю яшчэ план, і у нас у гэты момант яшчэ скончваецца галасаванне. Да канца галасавання 1,5 хвіліны застаецца. Зараз вырашаецца, во што мы будзем гуляць заўтра. Калі ваша гульня не перамагае у гэты раз, гэта не страшна, вы можете працягваць накідваць на яе на працягу любога часу. Некаторыя гульні знаходзяцца ў спісе ўжо месяцы і месяцы. Ніякай праблемы няма, вы можете ў любой момант дакідваць, пакуль яна не пралезе ў самы топ. Пра моўчкі гэта складана, так. Інвестыцыі ў будучыню. Так, добры план. Нават калі вы ў адзінку прасоўваеце гульню, у вас ўсё роўна ёсць магчымасць перамагчы, калі вы закідваеце на працягу нейкага часу. Таму што раней ці пазней яна трапіць у топ. Калі вы працягваеце гэта рабіць. Вось. Які план нашага пабега? Гэта ў тым, што мы бярэм, садзімся ў клетку, нас садзяць у турму з астатнімі гоблінамі, з-за таго, што яны шукаюць таго, які размаўляе, то ніякай праблемы. Maybe just to stay here for like
Fucking ever. Стратегія Найнрейнса. Так, і гэта працуе. Не ніякай праблемы. У гэтым і была ідэя, што можна працоўваць на працягу любога часу. Вось. Мы трапім у турму без ніякай зброі і брані, і просто апынемся, будзем спрабаваць вылезці. Яна дапаможа нам у тым, каб мы выбраліся, але толькі трошкі. Наш пабег будзе наш асабісты. Дзякуючы ўсяму, мы ўсё ж такі разумны гоблін, мы можам неяк прыдумаць. В апошні момант была спроба, мне падаецца, прасунуць Tactical Breach Wizards, але ж перамагае Pentiment з 22 500. Для тых, хто не ведае, Pentiment гэта гістарычная, сярэднявечная і дэтэктыўная гісторыя, выглядаючая як адвенчура, у якой мы стварылі, ёсць персанаж, які спрабуе дамаляваць свой шэдэўр. Да яго прыязджае у царкву, якой ён працуе, займаецца гэтай справай, як госць, ён госць у гэтай царкве, ён не манах. Прыязджае барон, які жадае пабачыць на сваю працу, але яго кнігу, якую ён заказаў там. Гэтую кнігу ўсё яшчэ не зрабілі і не паспяваюць зрабіць падчас, які яму патрэбны. Ён вельмі расчараваны, збіраецца ўжо з'язджаць, але ў гэты сам пэўны момант яго забіваюць. Невядома хто, чаму, і ўся царква на нагах зараз. Мы не ведаем, што будзе далей. Паглядзім заўтра. А за Стыкса мы возьмем зараз і распранемся. Поехали. Стратыг з гобліном. Так, зараз будзе шмат іх танцаваць яшчэ. Lisseril is looking for a talking goblin. You think it's this one? I doubt it. Can you talk, you stupid green turd? No, doesn't seem to. Okay then, you can toss it down the hole. Stupid green turd. Really? See you later, stupid turd. Быць маўклівым гэта не пра Стыкса. Keep in line, scum. Keep it moving there. Окей. Цудоўна. Мы ўсё ж такі на тэрыторыі цёмных эльфаў. Гэта нейкая асабістая не нейкая асабістая тэрыторыя, то бок мы ў турме у іх. Зараз хутчэй за ўсё даведаемся, чаму яны іх збіраюць. Справа ў тым, што цёмныя эльфы чамусьці пажадалі сабраць усіх амбасадараў з усіх каралеўств, каб паспытаць іх, каб яны... This is where all those goblins end up. Little cold Зараз, and надо charming, скончыць. just like its inhabitants. Дык вось. Ты недастаткова зялёны, Джокамас? У чым розніца? Дык вось. Наш гоблін, усіх гоблінаў, якіх толькі знаходзяць, адпраўляюць сюды. Навошта незразумела. І нават цёмныя эльфы, якія звычайна не дамаўляюцца ні з кім. Яны ўвогуле адбітыя фанацікі, якіх не любяць сярод усіх. Чамусьці яны заклікалі амбасадараў да сябе ў горад, куды яны нікога не пушчаюць ні пад якім увогуле выглядам. Чамусьці яны чыняюць брамы свае і прапануюць, робяць прапанову ім усім. Прыносьце нам гоблінаў, мы дадзім вам магчымасць справіцца з зялёнай нападай, то бок, з самімі гоблінамі, усімі бясконцамі іх колькасцямі. А мы за гэта вам будзем яшчэ і плаціць. Вядома, што ўсе пагаджаюцца. Ось он наступіў няўдала. Так, насці шлях. Дзе б так выбрацца? О, а яшчэ адзін забіўся. Ды іх пакуль проста скідваюць, але навошта? Іх жа потым кудысьці забіраюць, правильно?
чым сэнс? The hatch is low enough for me to climb up to it. Ага, I бачу. just have to figure out how to open it. The control lever must be behind these gates. Можем скористатися. Оп. Ну, спартыўнасць тыкса гэта ўвогуле, паглядзіце, як скоча. Так, Come брама. here, you band of Rakash. You can be my decoys if I get spotted. Зараз яны разбягуцца. Пакуль яны будуць разбірацца з гэтымі ўсімі гоблінамі, мы праслізнем. А што, ніводны гоблін не здагадаўся пра гэта? Яны паўразумныя. Яны не могуць размаўляць, таму выключныя. Яны не вельмі, ну, такія вось разумненькія, як мы. Таму яны туды і не пралезлі. Тут нельга пролезть, добра. Пробуем тут. Он там не идет, не? Не, сподіваюся, не. They make goblin hunting easy. But why put pure quartz in the barracks when it's here that we need it? Having to make such a trip to reload our weapons is a waste of time, if you ask me. A shard of pure quartz. Even stark naked, it's worth making a detour. Добра. Яны ў бараках трымаюць чысты кварц, які могуць перазараджаць сваю зброю кварцавую, якой атрымліваецца кантраляваць гоблінаў і забіваць. Гэта ўвогуле для іх не праблема. Самі па сабе гобліны, ё-маё, тут... Алера, вы паглядзіце. Навошта вы іх... Што? Навошта вы гэта робіце? Вам літаральна яны патрэбны на ежу? Навошта вы іх збіраеце? Яны іх па запчастках разбіраюць. Глядзіце. Отбитые. Але ж гэта браму толькі адчыніць, навошта мне? Альбо варта, я не ведаю. Бачу, там праход нейкі. Што адбываецца? У нас перамог Пентимент, а ўвогуле мы трапілі ў турму гоблінаў. І назіраем, як цёмныя эльфы разбіраюць... Вы паглядзіце, што яны робяць. Яны літаральна разбіраюць усіх гоблінаў на запчасткі. Каб іх... Не ведаю, навошта? Так, добра, гэта не праход, куды мне патрэбна. Куды мне патрэбна тады? Давайте дачакаемся, калі ён надыдзе. Я паспрабую зноў адчыніць браму. Ага. Гэта адчыняе нейкую там клетку альбо штосьці такое. Амаль заўважыў. Вяртаемся назад. Не атрымалася. Дзверы не адчыніліся. Тады магу я скукнуць назад просто, не? Калі ласачка. Дзякуй. Пра эльфаў? Ну, каб я ведаў. Навошта гэта ім патрэбна? Я думаў, яны збіраюцца іх выкарыстоўваць як нейкі сродак для чагосьці, неяк звязаны з кварцам. Але не, апынулася, што не. Яны проста адбітыя. Давайте праз іх жа тоннелі. One look at that purgatory and I suddenly want to live forever. Well, Haledrin should be in the command post she talked about. I better watch my step. Slightest alarm goes off and that bitch will leave without me. Окей. План такі, што нам трэба дабрацца да... Drawbridge. There's gotta be a way to lower it to get out of this hole. Добра. Tells me the dark elves won't just wave me through. Let's see. A
big bell on the top of the tower must be used to sound the changing of the guard. If I ring it, the place will soon be crawling with guards, but at least the way will be open. Добре, план такий. О. Покинули? Не зауважили? Ні? Катиться. Добре. План у Стикса такий. Ён званіць у звон, які выклікае змену усіх вартаўнікоў. Плюсы. Апускаецца мост у турму, праз які можа прайсці яшчэ больш ахоўнікаў. Мінусы. Іх становіцца да халеры тут. Нам трэба зрабіць гэта ўсё незаўважна, таму што інакш, як толькі будзе хоць нейкая трывога падымецца, то хутчэй за ўсё Хелдрин збяжыць. Таму што навошта ёй чакаць Стыкса, які, столькі праблем ёй прыносіць. Яна хоць і абяцала нам дапамагаць, але ж усё ж такі яе цярпенне хутчэй за ўсё не бясконцае. Пясочак. Я могу доскочить тут? Могу. Ці можна? Так, чисты кварц там злева. І уверсе то, куди нам потрібно. Давайте пойдем у бараки и заберем чистый кварц. Раз уж мы тут мимо проходим. Чему мне, правильно? О, жукам гэта не спадабалася. Ласачка, жуки. Жуки вельмі незадаволеныя. Яны пачулі гул. Яны нічога не бачаць, але вельмі добра чуюць. Гэта надоўга тут са мною, альбо не? Халера, сур'ёзна? Давай уже забивай меня. Тревога. Я так хотел своими ногами карыстаться, коли гуляю все в этом. Добро. Просто не будем карыстаться тогда и не будем тушить. Я думаю, про зверх там можно неяк. They should have just put a sign on it saying, "Keep out, hidden loot." She has the keys right there on her belt. Есть куча. Але ж я жадаю пролезть неяк незаўважна, есть такая магчымасць? Няма, толькі вось гэты мост подняты. Добра. Як бы тогда подобраться? Як ты меня зложил? Алера. Окей. Як мені так атрымалася? Нема. Добра. Зараз засталось толькі праз дзверы прайсці. Нам трэба апрануцца. Так, адзенне неблагая ідэя, але яно зверху вежы. З-за таго, што я гуляю па стэлсу, то неабходнасці, вялікай неабходнасці у гэтым самым. Так, гэта хутчэй за ўсё моя смерць будзе, так? Вось. Ёсць. Я-то не выкарыстоўваю кінжал, і броня мне нічым не дапамагае, так што без розніцы. Я так-то магу без нічога гуляць. Правильно? Толькі за стылю.
Так, шлях до лабараторії і чистий кварц. Добре, я можу за гэта чапляцца? Не могу за гэта чапляцца. Які магчымасці ў мяне ёсць? У сэнсе, як мне забрацца ўверх? Не бачу ніякіх альтэрнатыў. Як? А, хочаш за ўсё опусціць вось гэтую частку? Як яе опусціць? Мне патрэбна нешта ўнізе зрабіць? Я не разумею. Можа, трэба ўвогуле ўніз у самы трапіць? Але ж гэта зноў да... Я не разумею. А, вось. Рычаг ёсць. Добра. Это опуская клетку. А далее что? А, ну так, логично. Где мой клон? Я ж зрабіў нейкую там халеру со своими клонами. На якую кнопку? На 1? Добра. Контролюем клона. И он направляет нас наверх. Я уже забыўся, як гэта працуе. Так, прабраліся ў лабараторыю. Настолькі у першай частцы клонамі карыстацца было абавязкова і даволі часта. Яшчэ немагчыма было без гэтага зрабіць. Я здзіўлена, што тут гэта так цябе не трэніруюць. Я ўжо забыўся пра іх існаванне. І так няблага ўсё праходзілі. Чисты кварц там. Здесь вот не покою. Упс. Ты ж не заўважыў мяне. Упс. Не-не-не-не-не. Оп. Бяспечненько. Мяне амаль не заўважылі. Давайте пошукаем нейкі шлях униз. Цэлы пакой, нікога няма. Ідэальна. Літаральна нічога і нікога. Цудоўна нашлі хоць штосьці. Я думаю, просто цэлы пакой ні для чаго. Гэта шлях униз, так? Угу. Туды, куды мне патрэбна. А вось і чысты кварц. Так, што я магу зрабіць? Один ставить литерально перед им. Мне придется оттягнуть увагу его. Давайте поспробуем, поглядим, что будет. Упс. Не-не-не-не. Забейте, забейте, забейте. Все в порядку. Все в порядку, я просто забрал трошки кварца. Не треба так стресовать. Нічого дивного, просто трошки кварца. І звичайний гоблін. Самый звичайний. Я здивлен, наколькі дрэнна атрымліваецца мяне забіць. Звичайно, до гэтага смерти былі амаль імгненныя.
Мы даволі далёка. Мне падаецца, у гэтым праблема. Але я здзіўлены, што нябачнасці амаль не хапала. Добра, давайте, можа, я забярусь сюды. Curious. А, не, холера. Амаль. Hey, listen, there's no need to be ashamed. I'm not gonna tell anyone if you put the level of difficulty down. Новая спроба. Ну папярэдні раз ён просто заўважыў, што я тут быў. Ну давайте з нябачнасцю ў гэты раз. What the? Ah, that infernal. Some pure quartz for good old. А, холера. Амаль атрымалася. You are dead. No, I'm dead. Вандал. Я вельмі жадаю разабраць Wait, гэтую штуку. lean in closer to the screen. Maybe not. Што б такога прыдумаць? Можа, не ўдала просто момант. Наш клон усё яшчэ ёсць. А нагадай-ка, што ты можаш? Ага. Ён выбухае тады і просто застаецца. Добра. Так, ён застаўся без вопраткі. Так, так. Curious. Some pure quartz for good old sticks. Опа, выглядзіце. I think Няўжо I'm атрымалася? suffering from acute collectionitis. Толькі той разлаваны чамусьці ходзіць. What the? Find him, my Castillo brothers. There is nowhere to hide. Упс. The glory of Lisrel. Амаль. У нас амаль атрымалася. You realize using the controller with your feet's not gonna gain you an achievement, right? Нічога, акрамя таго, каб затрымаць яго карыстанне, ну, нашай нябачнасці, я не бачу сэнсу ўвогуле. А тыпу ідэальны варыянт, каб даць ім падысці да разбітай шклянкі. Вось, напрыклад, вось зараз. Curious. Блін. Your blood. Ці ёсць у нас іншыя варыянты нейкія? Ну і зверху можна апракінуць гэтую люстру, але ж канделябру. That is the question. And fuck you is the answer. Але мне падаецца, гэта не наш варыянт. Занадта глосна. Думаем яшчэ, можа нешта? Адбітыя. Адзін заўсёды тут, так што тут без варыянтаў. What the? Няхай падыходзяць. Калі ласка, паспей. Some pure quartz for good old sticks. I think I'm suffering from acute Мне падаецца, ён у любым collectionitis. выпадку атрымалася ці не атрымалася, я не зразумеў. Трошки бурштана. Добра. Яны ў пошуках таго, хто разламаў яго. How can this be?
Я так само здзіўлены, як такое атрымалася. How can this be? Так, пакуль пагроза немагчыма. Блін, заўважыў мяне. Ён літаральна ў гэты момант глядзеў уніз. Не пашанцавала. Амаль. Гэта было добрая спроба. Ordering a double pepperoni pizza with extra cheese, please. This is gonna take time. Праблема ў тым, што яны злуюцца ад таго, што бачыць разламаны крышталік. То бок праблема не ў тым, што я неяк незаўважна сыходзіў. Праблема ў тым, што яны пачынаюць правяраць усё навокал. І таму гэта ў мяне не працавала. What the? Come to us. Some pure quartz for good old sticks. Ды... Чаму ён там стаў? You stop Якого killing хера? me, and I won't tell anyone what you did with that apple pie. I thought I was sick. Добра, паўтараем. Да таго моманту, як не атрымаецца. Давай. Не з'яўляйся, ідзі сюды. Так там момент даволі неблагі. То бок ось мы падыходзім. Выкарыстоўваем бачнасць. Some pure quartz for good old sticks. I think I'm suffering from a Блін, вось зараз яны заўважылі мяне. Не пашанцавала. realize using the controller with your feet's not gonna gain you an achievement, right? Так, што яшчэ я магу зрабіць? Я так-то не вельмі магу чаго так-то і зрабіць. Калі б не паднімаць трывогу, то ўсе варыянты нашыя, ну, даволі лімітыраваныя насамрэч. Тое, што я зараз раблю, павінна спрацаваць раней ці пазней. Ну, сур'ёзна, у гэты раз ён вырашыў не маліцца. Халера. I read the script, and I know we get past this. It's just a matter of time. Так, варыянты. Зверху апракінуць гэтую люстру, і гэта можа прывабіць увагу, але розніца ад таго, што я кідаю, напрыклад, ніякай. Ну, это літаральна аднолькавыя, на мой погляд, варыянты. Можна паспрабаваць зноў схавацца ў гэтай урне. У наступны раз, і гэта можа дапамагчы, калі нам пашанцуе. Ось зноў ён неўдала стаў. Quartz for good old sticks. I think I'm suffering from acute collectionitis. Трэба сыходзіць адсюль. Хаваемся тут. Захавацца ў нас не атрымаецца, пакуль яны не супакояцца. Так, тот ахоўнік там пайшоў. Ідзем далей за ім. Усё, можна захавацца, так? Цудоўна атрымалася. Упс. Не зусім тое, што я жадаў зрабіць. Ідзем у галоўны пакой зараз і здабываем свае рэчы. Наш рыштунак ляжыць дзесьці у... А? Што гэта за... Цікава. Так, я бачу кропачку, дзе можна здабыць увогуле. А, я забыўся, у нас жа ёсць магчымасць зараз бачыць, дзе увогуле ўсе токены ляжаць.
sulfur, vials, herbs. Probably an alchemist elf. Damn, I wish I had more pockets. Так, тут у нас сидить алхімік. Мені падається, я зараз наадварот адійшов від одного з токенів. Він був там. Я зараз навіть не упевнений, де, яким чином увогуле трапив сюди. Я трошки шлях забувся. Так, не, давайте тут сховаємося. Оп. Удало. Наш клон ось тут знаходиться. А, ось як я пролез. Добре. Наш клон все ще на місці. Так він ось там. Не подається занадто далеко. У тебе бурштин є? Поділися трошки. Дякую. Ти куди плануєш йти? Які твої справи? Удале місце. Магчыма, гэты токены немагчыма зараз забраць. Я паспрабую падысці, але ніякі гаранты. А вось он. Не атрымалася. Newsflash. The jump button is not located between your ass cheeks. Maybe it is for you, I don't know. Скочимо так собі. Так, ну тоді осторожно просто скочим. Ось тут забираемся и падаем вниз. Раз, два, три. Ну, а ти що тут робив увесь этот час? Ау. Finally, here we are. The little boat. Мені подається, ми зараз пройшли. I want a percentage on your best goblin death compilation. Мені подається, ми зараз пройшли ўзровень не так, як ён планаваўся. Хутчэй за ўсё праз лабараторыю мы зараз трапілі да месца, у якім мы павінны выбірацца. То бок, гэта ўжо далей па ўзроўню. Так, дакладна. Нам не патрэбна зараз... Наша місія змянілася. Яна зараз ужо не ў тым, каб знайсці увогуле гэты. Ну, выклікаць... рыштунак наш усё яшчэ патрэбна здабыць. Блин, трэба вяртацца тады. Он літаральна стаіць перад токенам, за якім я прыйшоў. Ёсць. А дзе ахоўнік тут? Ось он. Добра. Finally, here we are. The little boat Heledrin talked about. Вось там, на тую баржу нам трэба трапіць, але ж рыштунка-то няма. Што будзе, калі мы гульню зараз, если мы выберемся з гэтай тэрыторыі без рыштунка? Трэба вяртацца тады. Тут што я зраблю? А я магу опусціць мост з гэтага боку? Мне цікава. Таму што токены ўсе вось там, у тым баку. Сподіваюся, на нас не зауважить? Не зауважила. Идем. Так, яшчэ вартаўніца. Нейкія зачыненыя пакоі. І мне падаецца, гэта і ёсць гэты мост.
Я магу яго апусціць зараз без неабходнасці выклікаць гэтых узвон званіць. Цікава, слухайце, мне падаецца, літаральна мы зараз пройдзем гэты ўзровень з іншага боку зусім. Упс. Я здзіўлены, як ты мяне не заўважыў. Я здзіўлены. Я не разумею, як гэта так атрымалася. Так. А сёння у нас па часу я не вельмі доўга збіраўся. Таму я насамрэч ужо буду скончваць. Давайте я буду захоўвацца і пагляджу, хто у нас чым займаецца. Заўтра у нас, нагадваю, у нас заўтра будзе Pentiment, якая перамагла, і у нас будзе на што паглядзець. Бо у нас самае забойство толькі-толькі адбылася, і мы дэтэктыўная частка гульні нарэшце пачалася, бо дагэтуль нас знаёмілі з проста бясконца нейкай колькасцю персанажаў, там іх столькі да халеры. Даўно такога не бачыў. Гляджу зараз, хто у нас чым займаецца. Гомзік у нас зараз, ён ні ва што не гуляе, гульнявое варэнне, я так разумею. Геймджэм, ён рыхтуецца да геймджэма, то бок трошкі распрацоўка гульні, я так разумею, займаецца ў гэты поўны момант. Далей у нас і куткі гуляюць у The Invincible. Гомзік успомніў пароль ад Твіча, не халеры сабе, гэта дасягненне, ну. У асноўным трендзіць, так. І Ватафака БЛР гуляе у Arena Breakout, нейкі сімулятор. Ну, по типу, реалістичний шутер. Давайте пойдем до Гомзіка, бо ён забыўся ўжо, як у нас тут усё выглядае на Твічы, пазнаём яму, як это, што такое рэйды, нагадаем. А я вам жадаю добрага вечара, і мы пабачымся з вами заўтра, бо заўтра у нас Pentiment. Давайте я яму перадам. Дякую, што глядзіце. Добрага вечара.